Алексей Дудоров, князь Витязь, акт 2, сцена 6. Ну а перед тем, как начнется это видео, ребят, я напоминаю вам, что вы на канале Unknown Well-Wisher, и что на него стоит подписаться и поставить лайк. И мы начинаем. Другий покой у Кревовском замку, Ягайло и воевода. Ягайло, хай усе ліцвіны ведаюць, з гэтых часоў вялікім княстве літоўскім веры паганскай няма. Той же, хто поклоніцца Перуну або возьме удзел у брыцкіх абрадах купалы, той не ліцвін і вораг князю. Ваявода, ну з Перуном яшчэ сяк-так можна зладзіць, а вось купалу з ліцвіна ў ніколі не вытравіш. Ягайла, вытравім. Апроч таго, ва ўказе паведаміць, што вялікі князь Ягайла, стаўшы каралём польскім, Уладзіславам прысягнуў усіх ліцвінаў як мужчын, так і жанок усякага стану, роду і чыну, каторыя жывуць у граніцах літоўскай рускай дзяржавы, да якой бы не належалі веры, упрасіць, угаварыць, прызваць, а калі трэба, нават прымусіць прымаць веру каталіцкую. Ваявода, князь, нельга так часта мяняць багоў, вера ад гэтага слабне. Ягайла, Бог адзін, і вера павінна быць для ўсіх адна. Ваявода, нават пеўні ў крэві кукарэкаюць інакш, чым у гародні, дзе ўжо прымусіць люд аднолькава маліцца. Ягайла, не будуць аднолькава маліцца, будуць аднолькава стагнаць. Што, Вітаўт? Ваявода, пад аховай не есць і не п'е, маўчыць, дару, што асмельваюся даваць параду. Трэба памірыцца з братам і знайсці забойцу Кейстута, інакш не будзе табе спакою ні на княскім пасадзе ў Вільні, ні на каралеўскім у Кракаве. Вітаўта любіць смерць, любяць жады, рамеснікі і гандляры. Я баюся, каб ён не памёр. Хто нам паверыць, што не мы яго забілі? Ягайла, прывесці яго. Ваявода, слухаю князя. Ягайла, не слухаю князя, а слухаю, ваша вялікасць. Ваявода, даруйце, ваша вялікасць, выходзіць. Ягайла, гэй, лютень, уваходзіць лютень, ты мне зможаш адказаць, як і калі і кім забіты Кейстут? Лютень, змагу, кароль. Ягайла, і скажаш мне дакладна? Лютень, хіба твой верны служка памыляўся хоць раз? Ягайла, ды хто ж забіў, кажы. Лютень, той, хто калісьці князем быў Ягайлам і веры праваслаўнай. Ягайла, замаўчы. Лютень, даўно твае загады, лютень, слухаў, не з вуснаў і вушамі, а з душы, і з сэрца надта ганаруся, што здагадаўся золата і смерць, адной із гэтай чары нежывыя п'юць. Ягайла, крумкач, б'е яго кінжалам. Лютень, бывай, бывай, кароль мой любы, цябе і дачакацца мушу там. Адно жыццё з табой, адзіны дар, адзіны лёс, адзіны гаспадар. Заціскаючы рану выходзіць. Ягайла, цяпер мне можна з братам гаварыць. Стражнікі прыводзяць Алёну ў вопратцы Вітаўта. Вітаю, брата, маю спадзяванне, што ты ўжо супакоілася як мог. Ты толькі ўявіць сабе такое, што я падняў на Кейстута руку, табе свой меч прылюдна перадаўшы. Цяпер кароль я польскі, і табе пасад хачу аддаць у вялікім княстве. Чаму ты адвярнуўся? Уваходзіць ваявода з ганцамі. Ваявода, князь, ганцы, Ягайла, прэч, ці галава ўжо муліць плечы? Ваявода, выслухай іх, потым можаш секчы галовы. Ягайла, гэй, стража. Ваявода, здаліся трокі толькі што. Ягайла, каму? Першы ганец, іх захапіў твой брат, вялікі Вітаўт. Ягайла, мой брат, князь Вітаўт, трокі захапіў. Другі ганец, ты ў томцы з ім. Ягайла, о, бедны я, няшчасны, а Вітаўта пабачылі хоць вы? Першы ганец, так, як цябе. Ягайла, дык вылюдак, памры, бо Вітаўт, вось ён у маім палоне. Забівае першага ганца мячом. Ваявода,
Князь, супинися, Ягайло, я не князь, король, перший ганец. Дарма узяв грех ти на свою душу, я вітав та там бачу, помираю, помираю. Воєвода, ти усе пачу, хто ж перед смертю хлусить. Другий ганец, калі я виноватий у тим, що бачу, забій мене. Ягайло, хто ж тут тоді стоїть? Поворочує та тваром до усіх Альону у вопроці вітав та. Тут здрада, здрада, варта до мене. Збігаються стражники. Итак, ребят, всем спасибо за просмотр. Напоминаю, что вы были на канале Anomal Wishes. Я сейчас очень сильно уставшая, поэтому простите за то, что такое скромненькое и не очень классненькое видео. Но я вас всех очень сильно люблю, целую. И до скорых встреч и хорошего вам всем настроения.